бантик, гэты бантик, здаецца, мне больш пасуе. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Працягваю свой рэпартаж. Уваходзім у калыханачны пакой. Што мы бачым? О, паліцы з кніжкамі і цацкамі, акенца з кветкамі. Усё стаіць на сваіх месцах. І ліска Яночка, як звычайна, ля люстэрка круціцца. Зараз я задам ёй некалькі пытанняў. Ай, топа, салют! Скажы, да маёй сукенкі гэты бантик больш пасуе? Прывітанне, паважаная Яна. А ты чаму такі сур'ёзны? Здарылася што? Я задам табе некалькі пытанняў. А ты, калі ласка, адразу адказвай, добра? Ну, дзіўны ты сёння, ну добра, задавай. Вось і скажы, ці лёгка ты прачынаешся раніцай? Ой, не вельмі лёгка, будильник пікае над вухам, а ўставаць з ложка ну так не хочацца. А вечарам, калі час адпачываць дзецям, спаць зусім не хочацца? Не-а. Як вы зразумелі, Яна з калыханкі сава. Што? Якая я табе сава? Я ліска? Цішэй, мы ў прамым эфіры. Дзе? Не зразумела. Янка, не падвядзі. Паважаныя радыёслухачы, называюць савой таго, каго раніцай не падняць, а вечарам не ўлажыць спаць. Здаецца, я пачынаю разумець, што з нашым топам. А зараз маё другое пытанне. Якое любімае блюдо у Яны? Чаго пытаешся? Ну, ты ж ведаеш. Назвай. Ну, добра. Ну, я шмат што люблю. Блюды з курыцы смажанай, і запячонай, і адварной, адным словам, любой. А яшчэ пернікі, цукеркі, а самае любімае у мяне мороженое з разынкамі. Цудоўны выбар. І трэцяе пытанне, якое я ўпэўнены, зацікавіць усіх нашых радыёслухачоў. Ці ёсць у цябе, Яна, любімая песня? Ну, вядома, ёсць. Моя любимая песня, мой родный кот. Добрый вечер, мои любые сябры. Мой родный кот, як ты мне милый, забыть тебе не маю силы. Вось як. Ой, я бачу, тут концерт проходить. Прывітанне, феечка. Прывітанне. А пакуль Яна нам спявала, у калыханачным пакоі з'явілася фея сноў. Яна заўсёды з'яўляецца нечакана, нібы вырастае ў паветры. І вас, вядома, цікавіць, як у яе гэта атрымліваецца? Адказвайце, феечка. Мы у прамым радыёэфіры. Топа рэпартаж вядзе. Ах, вось яно што. Просто я по своей основной профессии чараўніца. А у нас у чараўнікоў так прынята з'яўляцца. Гэта наша візітная картка. Гэта каб адрознівацца ад іншых. Ну, можно и так сказать. Вось, глядзіце. Оп! І яшчэ раз. Паважаныя радыёслухачы, я працягваю свой прамы рэпартаж з калыханкі. Толькі што фея яшчэ раз прадэманстравала свае чарадзейныя здольнасці. І гэта было здорава. Дякую вам. А вы, феечка, нейкія словы спецыяльныя гаворыце, каб так нечакана ў паветры з'яўляцца і знікаць? Ёсць такія словы. Ой, а нам іх скажаце? Мы тады таксама будзем усіх здзіўляць. Раз, і намаляваўся у пакоі. Раз, і знік. На жаль, не. Словы гэтыя засакрэчаныя. А мы, чараўнікі, не маем права раскрываць гэтыя сакрэты. Шкода. Топачка, можа, у цябе ёсць іншыя пытанні, на якія я змагу адказаць? Ёсць. Слухаю уважліва. Вы ж фея сноў, так? Так. Тады адкажыце, сны, якія мы кожную ноч глядзім,
назаўсёды знікаюць, калі мы прачынаемся раніцай. Ага, мне так іншы раз хочацца свой сон зноў праглядзець, як кіно. Скажу вам па сакрэце, нікуды яны не знікаюць. Кожны сон захоўваецца ў спецыяльным сонным сховішчы. Як у камп'ютары? Так, і раз-пораз, калі мы праглядаем спіс дзіцячых сноў, самыя важныя дасылаюцца іх гаспадарам зноў. Ой, як цікава! Дзякуй вам, Феечка, за тое, што адказалі на мае пытанні. І табе, Яночка, дзякуй. Ой, мы рады былі дапамагчы пачынаючаму рэпарцёру радыё. Спадзяюся, вам з намі было цікава, паважаныя слухачы. На гэтым мой рэпартаж з калыханкі падышоў да завяршэння. Да наступных сустрэч. Да пабачэння! Бывайце! Ой, ну і цяжка, скажу я вам, прамы эфір на радыё праводзіць. Яшчэ складаней, чым па тэлевізары выступаць. Значна! Па радыё ж маўчаць ні хвілінкі нельга. Увесь час трэба гаварыць. Бррр! Ажно язык забалеў. А ты справіўся! Так. Малайчына! Дзякуй за падзяку. Толькі гэта была рэпетыцыя. Як рэпетыцыя? Значыць, ніякага радыёэфіру не было? Не-а. Ну вось, я так старалася табе інтэрв'ю даваць. Ну не расстройвайся, Яночка. Ты забылася, што гэту рэпетыцыю не толькі чулі, але і бачылі гледачы калыханкі. Мы ў тэлевізійным эфіры. І ўсе зараз ведаюць, якое ў цябе любімае блюдо і якая песня любімая. Ой, ну калі так, добра. Фечка, а можна вас попросіць, каб вы паўтарылі мой учарашні сон? А пра што ён быў, памятаеш? Вось у тым і справа, што я калі прачнуўся, памятаў, а потым забыўся. Ведаю толькі, што я там рэпарцёрам радыё быў. Вось чаму ты сёння вырашыў інтэрв'ю наладзіць. Ага, цікава ж было сябе ў гэтай ролі ўявіць. І скажу табе, Топа, радыёрэпарцёр з цябе добра атрымаўся. Дзякуй. Але я лепш вядучым калыханкі застануся. Тут мяне і чуюць, і бачаць. А яшчэ ты можаш мульцікі кожны вечар глядзець. Што мы зараз і зробім. Пасля такога добрага мультфільма нашым маленькім час да сну рыхтавацца. Чысціць зубкі, мыць тварыкі і лапкі. Бацькоў цалаваць і ў ложачкі. Правільна, сны цікавыя глядзець, якія я вам абавязкова начарую. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.